У шэрагу районаў Гомельскай области сёлета означается тенденция павелічэння колькасці ДТЗ у параўнанні з адпаведным перыядам мінулага года. Такая информация была агучана ва управленні дзяржаўнай інспекцыі падчас вучэбна-метадычнага збору супрацоўнікаў. У ім прыняў удзел намеснік начальніка управлення ДАІ Міністэрства ўнутраных справ Андрэй Чарняўскі. Галоўная мэта – выявіць праблемныя пытанні і шляхі іх вырашэння. Найбольш складаная сітуацыя зараз азначаецца ў Буда-Кашалёўскім раёне, дзе ў мінулым годзе быў зарэгістраваны адзін смяротны зыход ДТЗ, а сёлета ўжо 7. Колькасць загінуўшых на дарогах павялічылася таксама ў Калінкавіцкім, Мазырскім, Рагачоўскім, Светлагорскім і Лельчыцкім раёнах. Тым часам у абласным цэнтры сёлета зарэгістравана 127 ДТЗ супраць 155 у мінулым годзе. Загінула 7 чалавек. На адпаведны дату 2015 было 19 ахвяр. Са станоўчых тэндэнцый таксама зніжэнне на тэрыторыі вобласці выпадкаў кіравання аўтамабілем у нецвярозым стане і фактаў перавышэння хуткаснага рэжыму. Па-ранейшаму гэта самыя распаўсюджаныя прычыны ДТЗ. Да аварии может привести и невыконание правила об выкористании водителями зимовых шин. Хотелось бы для всех водителей, конечно же, довести те изменения, которые были внесены в правила дорожного движения это в 2015 году по использованию зимней резины. Поэтому, конечно же, нужно беречь себя, других участников дорожного движения, выполнять те требования и нормативы, в части, касающейся использования зимних покрышек. Подчас вучебно-методичного сбору за бездокорную службу и профессийное выполнение службовых обовязков супрацовники ДАИ отримали узнагороды особным присвоенные чарговые специальные звания.